сена ці салома. Гаспадарлівыя беларусы назапашвалі прыродныя дары не толькі для таго, каб карміць скаціну ці ўцяпляць хату. Беларускія прыкметы, звязаныя з сенам і саломай, не пазбаўленыя паэтычнасці і аптымізму. Ну то як жа ж гэта было і калі варажылі з сенам і саломаю? Падобныя варожбы ладзіліся зімою на каляды. Дзяўчаты тады варожаць на каханне, а гаспадары на тое, ці будзе гаспадарка ў парадку. Каб даведацца, якім будзе наступны год, бралі боты, а таксама сена і салому. Замест усцілак у боты клалі ў адзін бот сена, у другі бот салому, а далей пра беларускі аптымізм. Калі гаспадар выцягваў бот з сенам, гэта азначала, што будзе на наступны год добры прыплод скаціны. Калі ж давялося выцягнуць бот з саломаю, то гэта значыць, што родзіць збожжа. Вось так у хорошага гаспадара любы год будзе паспяховым. Беларускія прыкметы і вам таго самага зычаць.